Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння мне трэба далёка ехаць, таму я вось зарадзіў аўто амаль да 100%. На двары 22 градусы. Машына, бачыце, прайшла амаль 70 000 кілометраў. А трэба мне ехаць, вось, калі ласка, 1 гадзіну 41 хвіліну, і гэта будзе 150 кілометраў. Гэта калі ў нас па Яндексу. А вось калі па... Так, нет, не тое. Навігацыя. Вось калі па навігацыі, яна паказвае таксама, што трэба ехаць 150 кілометраў і время прыбыцця. Ну і паглядзім, вось яна нам паказвае, што 1 гадзіну 42 хвіліны, і калі я прыеду, мне застанецца 64% ў батарэі. Зараз мне паказвае 98, і запас ходы 434 кілометры. Але гэта з выключнай кліматам, з выключаным. Калі я яго ўключу, вось, будзе 420 кілометраў. 420, ну і вось на клімат у мяне ўйдзе па гэтаму кампутару 2 суткі пойдзе. Менавіта на клімат, каб у мяне быў 21,5 градуса. Паглядзім, што ў нас атрымаецца. Будзем ехаць з хуткасцю 100 кілометраў на гадзіну. Выехаў на шашу, хуткасць 100 кілометраў, ехаць 146 кілометраў. Паглядзім, як усё атрымаецца. Все, прыехалі на месца некуды, вось у гэтую заброшку. Вось нам паказаў навігатар 1. Навігатар 2, усё паказаў. Па батарэі ён не падмаліў, у нас 62% атрымалася усяго. Зараз паедзем. Гэта хуткасць у нас была, я стараўся трымацца 100 км на гадзіну. Незразумела, дзесьці прытармажыў, дзесьці была дарога не вельмі добрая. Таму тут такая хуткасць не атрымалася. Тут будзе нейкая сярэдняя. Мы потым паглядзім, якая сярэдняя. Вось які у нас тут дадзеныя. 88 км на гадзіну. Гэта мы ехалі пры тэмпературы паветра у нас зараз 27 градусаў, а ў салоне дастаткова камфортна сябе адчуваю. Добра, 21,5 градус. Едзем дамоў. Вось он зноў кажа нам, што час 43 трэба ехаць. Сюды мы ехалі гадзіну 43 хвіліны. Батарэйкі у нас павінна застацца 25%. І па гэтаму у нас таксама гадзіна 40 хвілін. Можна ехаць 149 кілометраў. Зараз я буду ехаць з хуткасцю 90 км на гадзіну. Спяшацца мне няма куды. І пагляджу, які будзе расход. Зараз у нас 16,9. Вярнуліся мы дамоў. Вось бачыце, праехалі 300 кілометраў. І на гэтыя 300 кілометраў у нас быў расход 16 кВт-гадзін на 100 кілометраў. Зараз на вуліцы жарка, 27, працуе кандыцыянер, і 1,5 кВт таксама ідзе на ахалоджванне. І па выніку, вось пры такіх умовах, гэта аўто можа праехаць 450 кілометраў. Але гэта зараз я вяртаўся на хуткасці 90 км на гадзіну. Каб я вяртаўся больш за 100, зразумела, лічбы былі бы іншыя. Але мне цалкам задавальняе такая хуткасць. Усім усяго найлепшага, поспехаў вам.